Так, добрая раніца, мае шановныя гледачы. Так, усё, гук ёсць? Усё, гук ёсць, дзякуй Богу. Ну, то я спажаўся, што можа ён там сапсуты, як гэта бывала. Працягваем. О, олдскул, ты ўжо тут. Вітанашкі табе. Вітанашкі. Так, мы дабеглі да сядзібы. Ага. І нават не ў ложак пайшлі лягаць. А сюды, так, а што па ежы ёсць? А не халера няма у нас па ежы. Стапэ. А дзе мы тут? Мабыць, на вуліцы нічога не было, правда? Інакш бы я паеў. Тлушч ёсць. Алсевіч, вітанашкі, табе таксама. Рада ўсіх бачыць. Угу. Так. Ну, добра. Добра, я ўсё зразумеў. Давай мы зараз... Ось так. Мяркую, нам трэба бегчы ў амбар. Як там у нас, дарэчы, сярэдзіна дня. Ну, 100% трэба бегчы ў свірн, выбачаюся. У свірн. Так, тут у нас соль ёсць. Што наконт вады можна ўзяць будзе літр з сабою. Па дровах. Па дровах 31. Давай гэтае возьму одну. Побегли. Мы працягваем перакладаць відарысы. Молодцы, молодцы. Не спыняйцеся. Так, мы падмерзнем хутчэй за ўсё. Там ваўкі былі ж, правда, у нас на шляху. Ось так возьмем. Нагадай, калі ласка, вітанкі вырву, вітаночкі. Нагадай, Алсевіч, якія вы відарысы перакладаеце? Бо я штосьці запамятаў. Чаго чакаць? О, уже набегла 6 гледачоў. Так, структуры, інвентары, надпісы. Ты маеш на увазе гульню? Нейкую, правда ж? О, хтосьці там тлусты бадзяецца. Бачна адсюль аж на ягоную сраку. Стопудова медведь. Дарэчы, дзе вона... Тут не бачна пакуль што, можа гэта, дарэчы, і цюк саломы. Тут няма ваўкоў, а там каля сядзібы быў. Дзіўнавата. Так, галоўнае меню ўжо перакладзена, стаецца перакласці ў выступ. Добра, добра, выдатна. У мяне з перакладам таксама ўсё ідзе няблага. Я ўжо перакінуў крацей 630 сторонак з 765 тытулак. На гэтым тыдні я кончу. 100% пытанне толькі як хутка ў мяне атрымаецца яшчэ сабраць мод потым і выкласці ў Steam адпаведна з... Ой, божах, настой пляцоўка, куды выкладаюць звычайна зіпы. Ну так, слухайце, гэта быў цюк саломы. Так... Я ось не памятаю, ці там была ежа. Мабыць, я штосьці пакідаў усё ж такі каля гэтага свірна. Шкада, што дастаткова халадно у нас тут. Не надта добра атрымаецца пашпацараваць па лесе, каб зараз жа туды збегаць, ды сабраць усе гэтыя... Ну, маецца на увазе ўсю гэтую кару. О!
Так, греемся. Так. Один день жыцця канадца. Что за гульню перакладаеш? Першы не чую. Ведьмара. Я ж перакладаю ведьмара. Трэцяга. Так, усё гэта можна скласці. Ну, тут у нас скуры ёсць. Ласіная скура нават ёсць. Як выдатненька. Што тут маем? Таксама ёсць у нас. Сюды давай. Вантробы таксама сюды. Ось так, шикарно. Давай гэта абхаем. Ось так. Дровы зараз паскідаем. Бо тут заўсёды не хапае дров. Дзе яно? Так, ну і гэта таксама адыдзем крыху. І вось тут пакладзем. Так, гэта мы з сабой цягнем. Вось тут дров складзена чамусьці. Што мы тут маем? Клён маем. Так. Крыху тканіны і скура. Пустая. Тут што? Тут смецце. А тут скуры таксама. Ой, тут чорны медведь. Ты паглядзі, колькі ў нас тут хабару. Шмарэць. Соль, мука. Якую я сесію адгуляў у танк, нават на новую гульню полюбіў. Та ты шо? Ось гэта шчасце. Так, мы пакуль што там саграемся, зараз яшчэ палуплю паходні. Так, я табе такую песню даслаў польскую вясёлую рікі-цікі. Добра, пачуем. Пасля беларусізатар в краю эфір будзе 10% дагушкаю. Гэта зробіць арсіом. Так, добра, у нас 6 паходняў. 6 паходняў. Трэба заняцца неяк рамонтам. Нажаць ці зрабіць новы. Так. Па сутнасці, глядзі, што маем. У нас ёсць даволі неблагое надвор'е, адзінае, што вятрыска там. Давай мы паспрабуем зрабіць наступнае. Што калі? Толькі што другая новая кампанія нравіць. Даволі цяжкая. О! Вецер сціх. Зможам? Выдатна. Ну то што можа быць лепш? Слухайце, калі вось так яно складаецца. Зараз паходню, рукі, гарбатку запарым. Вугаль, факел. Разместить. Возьмем зараз одну галінку ще, каб докинуть. Так. Хоп. Горбатки бахнули. Походню взяли. Один. И тишиня, и мороз, и солнце, и пригожость. Аж моренчик. Потата, витанушки, витанушки. Так, я не хочу подниматься зараз вось у гэтую, на гэты пагорак, бо звычайна мяне там сустракае Михалыч. Нам трэба захоўваць дыстанцыю, ўсё як на дарозе. Так, слухайце, ну, збольшага-то мы даволі хутка тут справімся. Калі такое надвор'е утрымаецца хаця б да вечара, ну тут колькі яшчэ, гадзіны 3. Вось, то мы паспеем сабраць усю бярозу. Ды і сысці адсюль, ну прост, хулі нам тут сядзець, правда? Я разумею, што
Тёпла. Так, это зноўку цюк. Вось, але ж і на загадкавым возеры цёпла. А нас там чакае рыбалка. Сюды. Глядзецца, паслухаць, паўсці далей. Так, выбачаюся. Так, Верва штось там скінуў. Алсевіч, на якой праграме робіш пераклад? Я хутка буду на ноутпад. Плюс. Я абіраю карыстацца Sublime тэкстам у такім выпадку. Калі ты ноутпад плюс лічыш добрую прыладу, пераходзь лепш на Sublime тэкст. Яна значна лепшая, і там значна больш модаў. Вось. А пераклад я не раблю ў нейкай прыладзе, я раблю... Ёсць асаблівасць у Ведзьмары, таму што тэксты яны дастаюць самі, у іх ёсць праграма, якая называецца Redkit. Вось, яна табе дае магчымасць экспартаваць усе стрэнгі, як гэта, радкі гульнявыя, радкі тэксту, у CSV файл. Потым я ўсё гэта перакідаў у Google дакументы, дзе з дапамогаю штучнага інтэлекту рабіў пераклад, але, на жаль, для сябе высветлілася, што пераклад атрымліваецца вельмі крывы. Я потым яшчэ рабіў вычытку. Проста бяжыш па дакументу і выпраўляеш усе хібы, якія знаходзіш. А зараз яшчэ высветлілася, што калі захоўваеш пасля гэтых маніпуляцый файл CSV, вось, Redkit не прымае назад яго. То бок ён не апдейціць, таму прыйшлося яшчэ ўсё гэта праз нейкія калені уручную перакідваць радок за радочкам. Так што там цэлы комплекс інструментаў, як ты бачыш. Так, ну слухайце, пакуль усё ціха, мядзведзі няма, што даволі добра. І ў нас чамусьці аднавіліся тут, глядзіце, бярозкі. Я не памятаю, каб у гульні было абнаўленне насамрэч. Але бярозкі з'явіліся. Вельмі цікава. Я ўражаны. Так, хадзім сюды. Выбачаюсь, трэба пачытаць. Пахне не чабор, пахне кіберкатлеты. Цікава. Гэта разминка перад другім заходам. Ну так, мы ж не размінаемся, мы ж нармалёва так атрымалі па шапцы, калі былі у гэтай абсерваторыі. Ледзь выжылі. Я ўсё ніяк не зраблю шорцік на YouTube. Як мы там выжывалі з дапамогай 3 шпрыцоў. Вось. І шчасце велічэзнага. Таму вось зараз трэба грунтоўна падрыхтавацца, усё сабе набыць, усё сабе зрабіць, аднавіць, адрамантаваць. Дарэчы, медвежую скуру, мабыць, мы з сабой пацягнем зараз на загадкавае возера, каб рамонт зрабіць. Вось. Ну, карацей, трэба вельмі грунтоўна падыходзіць да Last Horizon выканання, таму што на лакацыі страшна холодна. Не слухаць каля паліцайні. Добра, возьму новую пад увагу. Так, я ўжо праверыў, ці можна скінуць файл int, перакласці, можна закінуць, вось перакласці, трэба паглядзець. Не, справа не ў тым, што файлы там, гэта, вядома, базавая функцыя з заменай файлаў. Тут рэч ідзе пра як у
адкрыць гэты файл, каб дастаць гэтыя радкі тэксту. Як узламаць, па сутнасці, гульню. Вось у гэтая самая вялікая складанасць. Там ужо замена файлаў, гэта база. Гэта там уже нічога ты не робіш. Гэта толькі праца не файлаабменніка, як ён завецца, слухайце, гэтага файлавага менеджера. Во. А ён у віндзе працуе стандартова. Калі тэчка не пазначаная як толькі для чытання, то лёгка ўсё замяняецца. Так. Все, дровы позбирали, кору позбирали. Вот, перышко одно знайшли. Версія Галінка, добре. Так. Я на Blue Sky выдаешь базы. Не, я не лічу гэтае раскідванне сацыяльнымі сеткамі типу Blue Sky. Ще кудысьці лезці. Я іх не люблю. Тут я уже мільён раз сказаў пра гэта. Таму гэта ўсё не для мяне. Так, тое, што ў нас перарос, то керзем. Нам тут галоўнае зараз усё па сутнасці. Наколькі я памятаю, там ужо не будзе ніякай кары, тут максімум, можа, адна другая нейкая, і ўсё на гэтым. Не надта шмат, дарэчы, звычайна было болей. Гэтыя кары, але ўжо як ёсць. Хер па ім, як кажуць. Драпежніка не было. Ну і добра. Все, ходим на баску. Лишнее скидаем. А с хабаром идем назад у долину. Ну, и на озеро долину. Мы зараз у долине, коли что. Оп, а вось і сляды. А вось і сляды, як я казаў, за гэтым пагоркам гэта курва пастаянна швэндаецца. І ён недзе тут. Так, там трос, но ён недзе там, за пагоркам гэтым. Так, у нас там будзе перашкода у выглядзе пумы. Трэба будзе падумаць, як нам лепш прайсці. Бо мы шлі праз сядзібу, мы міналі яе. Калі мы пойдзем вось так проста адразу у пячору нашу, якая нам патрэбна для пераходу, то мы акурат такі выйдзем на пуму, якая равела там. Таму гэта не выйсці. І гэта не наш шлях. 3 узялі.
Мабуть, слухайте, давайте ми... Ні-ні-ні. Ось так зробимо. Зараз собі наробимо походнів ще. І вже потім пойдемо. Come on, little fire. Так, і ГТ-4 треба скинути буде. Так, добре. Сюди, так, моя повага, Незнарок, вітанишки тобі. Моя тобі повага так само. 4, добре. Так, по воді у нас 1. Візьмем і робимо походні. Каб не гублять час, ми ще сьогодні поспіємо повернутися на нашу гэтую локацію Загадкового озера. Шкода, що у нас не буде магчымасці ще раз залутаць тую маленечку локацію, дзе таксама багата шмат гэтай вось кары генеруецца, але ўжо гэта дробязь. Все, шикарно. Усе походні вельмі добра яна дастала, апроч адной. Угу. Добра. Подъели. Все. Так, я думаю, вот что наступное. Мы пойдем не напрямик, вот туда, не просто. О, глядите, подкараулил меня уже. Нема часу на полювання його. Безсенсовно забивати заради скури. Стоп, скура. Скура. Медвежью скору треба туди занести, коли нас потребується адремонтуватися. Ти, потати ж він ката викликав. Так, я ось не впевнений на конт лося. Что? Чекай. А, это не лось. Ой, боже, ну это не медведь. А медведь у меня, може, у інвентарі застався? Ні. Тут немає. Ну, відомо, тут не буде все. Это я помилився крихо. Не, лося мне покуль что не треба. Достатково медведя только будем. Так, ветер поднимается, ваши уже древы наш починают хилиться. Треба быть уважливым. Бо коли задьмую походню, треба буде стерегтися, бо там каля дороги вилендився ще медведь. Так, коли ми пойдемо по дорозі, там, відомо, пума буде реветь каля нас, але, наколькі я пам'ятаю, атакувати не буде, бо доволі далеко, і наш там унизі була. Повинна пройти, краті. Цікаво, хто там лежить. Гэта ляжить олень.
Вось наша дорога. Ну то ходим, пакуль усё добра. Дарэчы, олдскула, штосьці ты пахваліўся, што вельмі добрая сесія, а вынікі ніякія не напісаў. А што было там такое цікавае у цябе? Можа, ты зарабіў медаль пула? Ці у цябе было 3 баі, дзе ты зрабіў ваяра, рэдлі і пула? Вось такі. Серыя баёў такая была, не? Так, лятоць ужо на змену надвор'ем. Так, з плана падрыхтоўкі. Калі мы павяртаемся і ўсё добра у нас з нашым рыштункам, нічога не губляем, пакуль мы дойдзем да нашай лакацыі возера, то, адпаведна, мы там яшчэ ловім рыбу. Толькі дроў трэба пазбіраць, слухайце, шмат. Прасціся, будзе прабегчыся па лакацыі ў жураве. Так, толькі яна ж там павінна быць. Была. Я ж памятаю, што яна там была, не тут высока. Так, наловіць рыбы нам трэба. Кілаграмаў, так, як я казаў, 40. Ёсць адчуванне, нібы яна тут. Ну, з правага боку ад нас. Медведзі мы сустрэлі недзе вось па гэтай частцы. Ён пешкі шоў. Пума яна тут была, пад гэтым пагоркам. Ну, гледзячы на то, як яна раве, то яна пад гэтым пагоркам была. Так, трэба быць уважлівымі. Робім так. Так, Мета Егора не бачу, што там за мімас, але чакай пакуль што. Я прайду спакойна. Тут нас павінна раздзяляць усё ж такі гэтыя каменьчыкі, вось гэтыя. Бляха, я памятаю, як мы гэтае вогнішча рабілі. Это было штосьці з чымсьці. Волк. Так, волк, то халера зым насамрэч. Мы яго адпудзім, тут праблем не будзе з волком. Так, усё, вось яно возера. Так, мы яе там сустрэлі. Гэты чорт нас пачуў, спалохаўся. Выдатна. Выдатна. Так, проста добра адгуляў. 100% перамог. Мета Егора вітанкі, так. Шмат срэбра і досведу атрымаў. Як сам? Усё добра. Адзінае, што вось нейкія гэтыя зараз трэба перажыць яшчэ сённяшні дзень. Па працы даволі цяжкавата пакуль што. Вось, але яно мінім. І ўсё павінна скласціся добра. Я так лічу. Вось. Таму не бачыш, вось трошкі нават пазней запускаю стрымы праз гэта, што шмат прыходзіцца зранку аддаваць працы. А так у астатнім усё добра. Няма на што скардзіцца. Так, ось тут бадзяўся медведь.
Ось тут ён хадзіў, брадзіў. Валацуга. Вау, ён на тым самым месцы, паглядзі. Ідзе, бляха. Пад гэты, пад скалу камуфлюецца, паскуднік. Так, ну мы яго абэдзем, у нас у кішэнях нічога смярдзючага няма, то ён мусіць нас прапусціць спакойна. Толькі што я... паходня зараз канчаецца, трэба запаліць новую. Да. Все, што вам трэба ведаць пра аптымізацыю гэтай гульні. Закінулі паходню ў дрэва. І уявіце, такі, як у гэтых, у баевіках, як яго, слухайце, Гая Ричі. Мы адыходзім, просто не гледзячы туды, а там полымя такое ўверх. Слупон. Так, выдатна, выдатна, выдатна. Мы хуценька прайшлі, ўсё здабылі, што хацелі. Яшчэ, дарэчы, была ў мяне думка, калі мы тут затрымаліся на гэтай лакацыі, збегаць у пячору, якой мог бы быць чырвоны ліхтар. Але ўжо ерпаем, я без яго абыходжуся няблага. Все, ідзем да хаты. На базу. Гэта ўсё праз тое, што я набыў 3D-скін на Іса 7. Лічыш? Тыпу гульня такая паглядзела, што ты данацер топавы і вырашыла табе гэтае падкінуць сесію. А што ў цябе там апроч 100% вынікаў некага не было такога выбітнага, каб сказаць, што гэта ты ўсе гэтыя баі заташчыў? Дякую за катошка, дякую. Так, о, ще вугільчики. Я пам'ятаю, що ми тут не ходили. Не збирали. Шповно. А ты все сядешь, сумуешь. Так, ты за боны набыў яго. Хацеў для мне ўчора прапанавала за вынікі нейкія купляць за галду са зніжкаю. Не, галду вытрачаць на гэтае. Дакладу не трэба. Так, тут мы оглядели все, там выйсти. Пойдем туда. Так, Дзед 4К рейтингу гулец з 49% перамог, якія дасягнення ў танках. Не, ну ўсё ж таки часам здараецца, што баі добрыя. І калі ты кажаш, што 49% перамог мае, я, можа, ты ведаеш, можа не, я калісьці назіраў за блогерам з Цюмені, падаецца, ён там Гідеон такі быў, Чал, і вось ён
калі толькі яшчэ танкі былі маладыя, там можа год 14 які, 15. Ён рабіў 3 адзнакі на тыгры першым. Ну вось гэты, скрыня такая металічная, ж ведаеш, напэўна. Вось, дык у яго ён атрымаў уже 3 адзнакі, а у яго было 48, там 70 з чымсьці адсоткаў перамог на гэтым танку. Уяві сабе. Так што адсотак перамог агульны па аккаунце яшчэ не значыць, што нешта там не атрымліваецца зрабіць. А гэты рэйтынг ВГ, ён ввогуле незразумела, як ён падлічваецца, падрахоўваецца. Я проста у такім лёгкім шоцы, як кажуць. Што там за формула? Мне падаецца, ён там проста налічваецца за тое, што ты ў баі ходзіш. То бок будзе у цябе там 100 000 баёў, ён табе проста вось падыме гэтыя адзнакі вышэй і вышэй. Таму што вось колькі я гуляю ў танкі, пасля ўведзення гэтага індекса, ён як ВТР завецца ці нешта падобнае, я не памятаю, каб у мяне сесія была б у мінус. Хоць адна, вось, якая была болей 100 баёў, вось я не памятаю ніводная, каб яна была чырвона па гэтым паказніку. То бок у мяне могуць быць абсалютна ўсе іншыя паказнікі ў мінус ісці. І адсотак перамог там, напрыклад, і настрэленыя, ўжо даўно не танчыць, маецца на ўвазе, не адбівае набоі гэтыя танкі, але, то бок сярэдняя па адбіванні, яна заўсёды меншая, мне падаецца, у апошнім часе. Вось, але тым не менш. Там насвечанае тое самае. То бок, большасць паказнікаў будзе паказваць, што статыстыка горшая, чым звычайна ў сярэднім. Вось, але пры гэтым пры ўсім ВТР ён будзе зялёненькі расці. З чым гэта звязанае, мне цяжка сказаць. Мабыць, яшчэ звязанае, я таксама ў сваёй галаве разважаю праз тое, што першыя баі на аккаунце, лічы там колькі у мяне, 20, амаль што 30 000 баёў на аккаунце. Вось, і першыя прыблізна 20 000 яны былі з нізкімі ўзроўнямі, напрыклад, пакуль там пракачваеш гэтую тэхніку. Вось і ўсё такое. Ты ж там сядзіш на 7-м, на 6-м узроўні, на 8-м доўга. А зараз усё больш і больш гуляеш на 9-х, 10-х, і 11-х, адпаведна. Вось таксама на гэта варта звяртаць увагу. Так, адсотак перамог нічога не каштуе перад задротствам. Так. Адметкі даюць за карыснасць у баі. Так я ж пра гэта кажу, што ты настрэльваеш да халеры, той чал настрэльваў да халеры, але і быў эфектыўным, але адсотак перамог казаў, што ніхуя. Тыпу 49% гэта твой максімум. Так, але з цімой не пашанцавала. Так. Галоўна здараецца. То бок ты, калі кажаш, з цімой не пашанцавала, гэта ж трэба мець на ўвазе, што не з адною цімою. Так, а можна я змяню паходнік? Буду зараз ісці. А яно мне трэба, каб яно згасла ў руках, вядома, што не. Што ты, малая, спаць хочаш ужо? Паглядзі на двар'е якое. Трэба ісці ж пацараваць. Бо інакш срака тлустая будзе. І цябе ніхто не палюбіць, як звычайна казалі ў такіх момантах. Давай, ой, не туды. Так, тут мы ўсё залуталі. Я упэўнены ў гэтым, тут няма што вынасіць нам. Таму проста папаўзлі. Так, не, я павінен паспяваць, падаецца, да бочкі той, каб яшчэ нарабіць паходню.
Бо мне падаецца з улікам таго, што ў нас цягавітасць яшчэ багатая. Вось, то мы спакойна сабе дойдзем да турбазы, дзе і заначуем. Я вось што сабе яшчэ думаю, калі апынемся на той абсерваторыі зноў, трэба будзе, мабыць, не заплечнік з сабой цягаць пастаянна, а другую падкладку. Бо яна дае ўсё ж такі 2 градусы. Або я мінулы раз пастаянна з заплечнікам быў, пастаянна перагруз быў. А я лепш пашпацырую без сякеры, здою ў цяпле. На што мне там сякера, правда? Так, я памятаю, што апошняя паходня, яна была малая зусім там недзе 20%. Але павінна дайсці да бочкі. Я вось учора спаў 3 гадзіны, сёння выходны, адсыпаўся. Нішто сабе, а што такое здарылася, што ты 3 гадзіны спаў усяго? Оп. Сюди. Справаздачу пісаў? Ні холеры Come on, сабе. little fire. Come on. Давай мы вось так зробім. Гэта згасі, схавай. Давай перапрацуем галінкі. Сямнадцять 25. Там не 20, там 17 всього було відсотків. Так, добре. Бюрократия, ну. А на что ты справоздачу писал? Это некая финансовая документация у тебя была, чи что? Все, ходим. Еду тут, до речі, сховок по мапі адзначены. Мне чамусьці падавалася, што заўсёды, што ён мусіць быць вось у гэтай бачце. Ну, типу, там дах. Кавалак даху тырчыць вось там. Так. Зачыніць, каб воўкі не выландаліся. Так, я думаю, там ісці бессэнсоўна, бо пацарывалі сёння раніцаю, да рэчы. Это ж было сёння, мы шлі у бок Уцешнай даліны. Я ж у школе за першае паўгоддзе... Боже, ну як я вас табе спачуваю. Ты ж у настаўнік, я ж забыўся ўжо. Я даўно не быў у мяне, да рэчы, на струме. Вось, вас жа ж прымусоўваюць там пад усё, што толькі можна па гэтыя справаздачы пісаць, ёбнутыя. Слухай, а я не ведаю па спяваемасці, гэта ўсё такое. Я зразумеў. Я вось дакладна чуў ужо неаднойчы, што ў Расіі там прымушаюць складаць спісы нейкія. Так, як гэта, чакай. Unreliable person, як гэта перакласці нармалёва. Крацей, ненадзейных таварышаў. Вось, а ў нас у Беларусі такое было ці не? Бо я не чуў пра Беларусь нічого. Ну, у мяне і, шчыра кажучы, і сярод знаёмых і настаўнікаў то няма. Абсалютна. То бок тут трэба
А значыць, што я тут і несвядомы, ні халеры. У плане, ну глядзі, у Расіі апошняе, што я чуў, гэта было у тым годзе, у лістападзе ці ў снежні. Іх прымусілі скласці спісы тых вучняў і іх бацькоў з адзнакаю кантактаў, адрасоў, іх пражывання сталага. Вось, якія, на іх погляд, з'яўляюцца супраць, ну як гэта, схіляюцца да супрацьваенных поглядаў. Вось у гэтай плыні. Вось так, падаецца, там было. Ці штосьці падобнае прасілі рабіць нашых настаўнікаў. Ну гэта так, толькі з цікавасці. Гэта ні для чаго. Там аж патата, калега, я думаю, чаго ты такі таксічны. Да ты што, свайго не пазнаў, атрымліваецца? Так. Перад тым, як ісці рыбаліць, нам трэба будзе дровамі заняцца яшчэ. Бо нам трэба, ну, 2 дні, я думаю, што дакладна трэба будзе пратрымацца ў той хаціне рыбальскай. Як добра ісці, калі драпежнікі ўсе завітыя. Дэманічная постаць ідзе па лесе. Жывёла забойца. Цірткі. Смешна, но пататы ж умее гэтыя рэчы. Я не таксічны, просто на стрэмы пар выпускаць прыходжу, адсюль гумар рэдкі. Ну што, зараз сустрэнем лася ці не? І ён такі, hello. Халера, бляха, у мяне зноўку ў акно. Сёння ж не абяцалі сонейка. Якой халера сонейка свеціць, я нічога не бачу. Зараз дойдзем да хаты, схаваемся і я за гэтыя заслоны апушчу. Так, а дровы дзе мы, дарэчы, насячаем сабе? Мабыць, тут у мяне штосьці ёсць. Мабыць, мне трэба будзе ісці туды да... бок. Можа, мабыць, слухайце, мне ўсё ёсць, правда ж? Правда ж. Давайте мы гэтае згасім. Усё. Так, перапрацуем зараз. Дробязі гэтыя. Пойдзем у бок... як яго? Ну, бляха, ну дзе там гэтая паляўнічая, вось, хата паляўнічага, во, які назавецца. Вось у той бок, там мусіць быць, але трэба ўзяць з сабою сякеру, у нас же ж ёсць сякера зараз з сабой ці няма? А, сякеру мы пакінулі у... гэтым, на разбуранай чыгунцы. Ну добра, значыцца, будзем галінкі збіраць. Значыцца, будзем галінкі збіраць, нічога страшнага. Так, бярозавая кара і шыпшына. Давай шыпшыны на гэта налупім. Так, і бярозавай кары. Колькі у нас тут яе? На 1,5 гадзіны. Не, на 1,5 гадзіны мы вытрымаем, дарэчы, чаму не? Не ведаю наконт ненадзейных. Так, чакай. Гэта ўсё перакінем, будзем зараз лягаць спаць.
Мне здаецца, там гэтыя спісы або сацыяльны педагог, або арганізатар робіць. У мяне там такая школа, што ім не да гэтага, і так цяжкіх дзяцей хапае. Ну слухай, ну дык гэта добра. Ты... Дык гэта ўвогуле цудоўна, слухай. 8, давай. Так. Попили воду. Ходим. Так, выходь, девчина, у нас там есть. Ляжить на снезе. До речі, ще есть. Трус. Угу. Мы його так само зараз злупим. Мы ж за один день, до речі, ось хто не зразумеў, гэта я разумею, што на 2 струны расцягнулася, але тым не менш, толькі вы падумайце, мы раніцаю выйшлі ў іншую лакацыю, прайшлі праз ГЭС, потым там гэтая прамежкавая лакацыя, так? Ну, она кароткая, але тым не меней. Дайшлі да сядзібы у лес, сабралі увесь гэты усю кару, вось, яшчэ паспелі павярнуцца. Всё за один день. Шикардос. Руками, божухна. Тут мясо засталось только. Ну и халерзин. А як же покватэрны обход? Ну ты ж распавядзі, калі ласка, што гэта такое. Бо давайте так шчыра, я памятаю, што ў 20-м годзе прымусілі ходить. Полкилограмма. Это мы потом бульон, коли что будем зробить. То бок до меня проходила наставница. Але подкресливаю наставница, хотя 2 деток ходили в школу. Вось, то бок яны не выконвалі гэтыя загады ідыёцкія, што вельмі мне падабалася. Так. Аднясем тыя дровы, якія зараз у нас у кішэні ён. На всялякі выпадак, хаця кідаю ўсё. Так, нам ще корпікі вось гэты спатрэбяцца. 33. 6. Давай гэта мы ўнізе пакінем. Выбачаюся, я зараз заслоны апушчу. Так, я тут. У твае часы настаўнікі не хадзілі, настаўнікі, каб паглядзець умовы жыцця і паябеднічаць абістаны дзяцей. Ну так, Ціртхі, ты правая абсалютна, я ж пра гэта і пытаюся. Бо разумею, што ўсё ж развіваецца гэта, я тут сяджу у Польшчы. Не развіваюся. А там усё сур'ёзна, там працэсы. Так, гэта мы скідаем, бо гэта мы з сабой пацягнем на разбураную чыгунку вугаль. Ён нам патрэбны, бо мы пройдзем праз самотную дрыгу, нам трэба яшчэ будзе нарабіць сабе гэтых наканечнікаў стрэл. Так, у нас жа ж дзе, дарэчы? Тут каніна. Гэта з сабой узяць трэба будзе. Ён і там на гары, падаецца. Правда ж, металлобрухт? Ну покажи. 8 штук, так? 16 наконечников у нас будзе зроблена з гэтага, каб прайсці праз грайных ваўкоў. Так, ну а пакуль што мы пайшлі з дровамі. Так, я головы не высовываю, инициативы не проявляю, про меня и забылись, и не позначили обходы, и я был не супраць.
Разумею, разумею. Як ми тут себе почуваємо раніцею такою? Я бачу, що 3 стрелки вниз показує. А гэта означає що? Мінус 20. Хо-хо-хо-хо-хо. Так, а мы ж у гэты бок уже ходили, правда ж? Тут патрэбная сякера. Ці не? А, мы можем гэтым распілаваць. 1,5 гадзіны нам толькі трэба на гэта. Так, 1,5, добра. Значыцца, гэта таксама 1,5, то бок ужо 4,5. Выдатна, так. Мне падаецца, звычайна, што тут не было дроў. Вось на гэтай частцы. Ходзім сюды. Я ж тут ужо збіраў. Ужо бегаў. Гэтыя галіны. Тут яшчэ одна, яшчэ 1,5 гадзіны. Там другая 3 гадзіны. Ну, тут мы, дарэчы, можам нармалёва так прысесці. На цэлы дзень. І яшчэ вось тут 2. Угу. Велічэзна. Малых галінак не мам. My fingers feel numb. Пойдем поглядим, кто там подох. Падаецца, воўк павінен быў падохнуць, правда? Вось толькі не памятаю, ці мы яго прыстрэлілі і стралу забралі, ці ён збег з нашай стралою. Так, мы яго застрэлілі і стралу забралі. Все, пойдем, будем грэцца. It's so cold. I just want to lay down for a bit. Нам бы ще няблага было б зрабіць все ж таки... Ну, тыя, бляха, прылады, пасткі для рыбы. А уявіце, што зараз мы знойдзем таго мядзведзя, які ад нас збег. Са стралою ўлачы. Так. Мне заўсёды даставалася пасля кватэрных абыходаў. Да, такая сабе матывацыя. Кожнаму настаўніку трэба было ўдакладняць, хто жыве ў кватэрах у раёне школы, тыпу, каб ведаць побыт на адукацыю. Гэта маеш на ўвазе, тыпу, ці людзі, як гэта, прывязаныя да школы, правда ж, яны так лічацца? То бок яны абслугоўваюць школу, абслугоўвае нейкі раён, ці вось гэтыя людзі, якія туды ходзяць навучацца, яны сапраўды адносяцца да гэтай школы. О, дарэчы, молат трэба будзе ўзяць з сабой, і гэты інструмент узяць з сабой. Нармалёва тут. Гэта ж паліва. Адзін наверх. Знішчаная бульбачка. Так. Так. Аж патата, аж мураль, гэта дзе ж? Я пропусціў, дзе ж такое? На дзень настаўніка мне падарылі чырвона-белы зефір. Кшталт у нас тыпу няма, але намёкі будуць. Гэта як было, слухай, з гэтымі. У 20-м годзе вельмі папулярна сталі падарункі не зефіра, а мармелад. Памятаеш? І гэты чырвона-белы. Просто паўсюль яго пхалі. Вось гэта я разумею. Народнае адзінства сапраўднае было, калі там мармелады гэтыя у падарунак клалі.
Было такое, ну. Так, ну что ты, малая, сыгралася ці не? Пойдзем зараз пілаваць дрова. У 1,5 гадзінкі будзем мерзнуць. Не хочется гэтага рабіць насамрэч, але... Так, не сон толькі. Пачакаць. Вось так. Хадзім папрацуем. Оу, щит. Не. Ну гэта нам планы псуе. Сур'ёзна так. Мызняк 20 хвілінак. Гэта нам планы псуе. 20 хвілін на вуліцы і мы змерзлі. Так. Што мы маем? Што мы маем? Вядома, сядзець тут няма сэнсу, мне падаецца. Давай забіраем абсалютна ўсё паліва адсюль. Хадзем. Ну, гэты, бляха, хацінкі. Наколькі хопіць, столькі і паловім. І гэта заберу. Заберу. Так, усё. Колькі атрымалася? 60. Ну, можа на сотні хопіць. Як мы там? Давай паспім гадзінку. Завіруха я чую. Угу. Так, але мы дойдзем да той рыбальскай хаты. Хадзім. Это все мне трэба. Это все прынада. Так, бачу злева оленя. Волк, я так разумею, уже знік. Сёння 3-й дзень атрымліваецца. Падбегчы. Так, что за нахер, я не зразумеў. Ці ще які гранати, ви що? Вогни
Яшчэ не, нешта мы заблукалі. Як гэта мы заблукалі, бляха? На озеро ходзячы. Сур'ёзна. Да. У меня такое адчуванне склалася, гэта мы калі што павярнуліся зараз да гэтага, да турбазы. І што нас ветрам павярнула. Было такое ўражанне. Ёсць такое, ну, просто піпец нейкі. Back is kind of heavy. Ішоў прямо, нікуды не паварочваў, бляха. Крыху карагаваў толькі вось так, літаральна на пару градусаў. На табе, павярнуліся. Так, давай. Калі такая п'янка, давай. Спі 2 гадзіны. Што, яшчэ шуміць? Халера, у адзін і той бок дзьмою. Ну што, спрабуем яшчэ раз? Бо одна нога крацей за іншую, ну типу того. Так, слухайте, а мы взяли так. Я молот поглядел, как бы у кишени. Так, вогнище. Каменчик. Starting to feel numb. Але на правом боку у нас повинен уже з'явиться был бы гэтая хаціна. Так, туалет шукаем, но где-то не надо с этого снизу дула. Так, ну снизу тут же аж повинен быть. Во, 8. Але гэта другі. Так, гэта другі. Гэта не той, дзе мы былі. Тут пусто, тут пусто, тут пусто. Калі я добра памятаю, вось тут трэба трымацца каля гэтага берага і шукаць недзе вось у гэтым баку. Халера, як гэта працуе? Вось он. Так, гэта ён. Пусто, пусто, пусто. Гэта не ён.
Так, что я вам скажу? Не холера, треба вертаться. Гэта мядзвежы. Усё. Я зразумеў, куды я залез. Гэта мядзвежы быў. Вось гэты. Тут у нас медведь, калі што спаўніцца. Ну, бля, вось так бадзяцца па завірухах усялякіх. Містыка. Так, дзед сёння аднаго за ўвесь Белфіш адпавядае, чаму? Ралев штосьці знік, але ён казаў, што яго сёння не будзе, толькі ў чацвер. Праца ў чалавека, што вы хацеце ад яго? Так, гэта востраў маленечкі. Снедзе тут мусіць быць. Ой, зараз у нас усё вымакне, і мы вымакнем. Нам прыйдзецца тут захоўвацца некаторы час, каб усё прасохла. Ось там штосьці ёсць. Гэта маё. Так, яно. Нарэшце. Распаліць. Так, крыцімістыка. Ціха, мені здається, у ідеалі рэпетытар павінен працаваць у адной звязкі з настаўнікам, бо аднойчы бачу, як настаўнік сварыўся на рэпетытар. Мне падаецца, гэта той, што не сварыць паміж сабою. Пастаянная рэч. Вось гэтае. І адпаведна гэта. Ну як мы тут пачуваемся? Мінус 8 пакуль што. Мінус 7. Напоўніцу? Ну тыпу напоўніцу, але толькі 9 градусаў яно дае. Ох ты. Мінус 5. І ўсё. Паколькі у нас тут не зачыняецца, то тут мінус 3 гэтае пастаянна будзе захоўвацца. Правильно разумею? Мабыць, толькі калі мы кінем адзін гэты вугельчык, яно б нам дазволіла мець не мінус 5, а штосьці большее. Шкада. Шкада. Слухайце, звычайна, що яно давало плюс 15. Ці мне гэта падавалася вось 11. Цікава, яно типу показує, що на повну зараджене, але гэта не так. 16, 17. Усё, тепло. Давай, разбиваем лед. Халера, ты колькі лупила гэта ўсё. Я зразумеў. Закапенне 15 хвілін. Ты хочаш сказаць, што вы хтосьці? Гэта мы выйшлі, мы крацей нейкім чынам, ідучы вось тут. Мы не заўважылі гэты будынак, дайшлі ажно да таго. А калі я павярнуў гэты бок, чамусьці пайшлі ў той бок. Ой, як цяжка.
Давай, став в воду, що тут ще робіть нам. Так, это покинем. Ну что, тут 1,5 години будем зараз колупаться. Тияк. Шмяк, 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 шмяк. Ух, холодно. Давай играться. Ну, бляха, гэтым разам штосьці не хоча нам шанцаваць у гэтым, бляха, ў рыбалцы. About now. Мы ўжо і есці хочам, а у нас яшчэ ніводнай рыбіны няма. А гэтую мы можам сабе перапрацаваць на прынаду. Можем, слухайте, я упевнений, что можем. Во. Wonder if I can drop any of this gear. Давай. Валера, 23%, она уже замерзла. Там ще лежить. Як то тут? 11 хвилиночок. Так, так, так. Ты посидел, покуль не скончится? Ну, я разумею, что так и небезпечнее, але что сидеть? Feels like night is coming. Так, нема риби. Давай ще. Палочки, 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 палочки. Накольки на вас хопить? Ось не як так. 10 годин. Так. 14 хвилин, колькі будем разбирать вось гэту рыбу. 30 хвилин. Ну, треба будзе пачакаць. Вось гэтага возьмем Not акуня. sorry to carry much more. Так, малоротага. О, выдатна. А гэта мы разбіраем на прынаду. Так. До речі, колькі у мене прынад у кишенях? 10. Добре. Вот для смітті ми зараз скинем. Ось так. Сорвалося нечто там. Як ти тут? 8 хвилин. Давай ще окуня.
This pack is getting kind of heavy. Добре, піднялося щось там. Двадцять 24. І у нас 2 окуні зараз у кишені. Так, 7. Ти вже одновився як? Ти погляди на його, які хуткі. Ми ж тут... Слухайте, тиждень же ж не пройшов. Якої холери він одновився? Йому і хочеться до нас подойти, але і колеться. I wonder if I can drop any of this. Калі гэты аднавіўся, раптам мядзведь аднавіўся. Зараз бадзяецца недзе. Гаўняк пухнаты. І дзе ты? Гау-гау. Давай, давай, гау-гау. Так, у мяне, дарэчы, акуня больш няма, правда? 6 яшчэ ёсць. Ну, як-небудзь. Давай пазбіраем зараз гэтых сігаў. Сюды мы занесем, скінем самага вялікага. 2.27, 2.30. Not gonna be able to carry this load for much longer. Ну, ось типу гэты. Так. Гэта акуні. Тут хай ляжаць снігі. Акуней мы пацягнем сабе туды на разборную чыгун, каб у нас была вітаміна С. Медведя. Михалыч, ты дзе? Хочется, каб ты з'явіўся ўсё ж такі. Каб ще з нашою стралою, то було б видатно. Десять хвилинок, кажем. Так, зрозуміло. Тишиня. Так, я на свої очі бачу, Паладін, хочеш спалити його під гіль. Так, по-перше, я нікого не палив, але там просто, ну, цудоўною його склалися обставини. Ти уявляєш, що він просто потрапив під падаючий гелікоптер, зловив його на свій хребетник, ось, і при гэтым ще підпалився. То бок не врятувати його було. Ну як так? Шкода було?
Тут, дякую Богу, техніки нема. Тут усе во власних руках. Там ми позбирали усе дрови. Пройшлися, правда? Тут ми на версії були так само пройшлися. Ой, дровы толькі ў тым баку, дзе лесасек, дзе свой медведь ёсць. То бок... Праз 7 гадзін ён згасне і на гэтым усё. Можа быць, дарэчы. Мы просто прыгатуем сабе, глядзіце, у нас тут 3, тут 4. 4 гэта у нас па колькі? 2 кілаграмы, то бок тут 8, тут яшчэ 6. Можа не 6, можа меней, правда? 1,5 кілаграмы, тут 5. Вось, 8, 5. Вось тут у нас яшчэ ляжыць 5 гэтых селядцоў. Можа штосьці яшчэ зловім, слухайце, за гэтыя 7 гадзін. Потым я перанесу ўсё туды. Ну, спадзяюся, кілаграм 20 то будзе, мусіць быць, правда ж? Хай тут будзе у нас яшчэ 6 кілаграмаў. З гэтых вось. Тут я ўжо лічыў, гэта было 12. Так? Ці не? 4 па 2, 8 і 5. 13. Вось, і тут яшчэ дадай 6, 19. Ну так, можа штосьці за... Я ўпэўнены, за 7 гадзін яшчэ штосьці мы зловім. Пытанне толькі ў тым, колькі. Нейкі вецер ёсць. Слухайце, а вось мы так сядзім пад гэтым, пад будынкам. А ну, чакай. Зараз стрэлкі ўніз, а тут уверх. 11. Тыпу вось тут працуе печка. За сценкаю. Вельмі цікава. Адыходзіш і ўсё. І тут ужо печка не сягае. То бок гэты ляжыць недзе тут каля печкі граецца. Так. Не, 1,5 гадзіны ісці і секчы дровы, гэта не выйсці, гэта херова. Давай займацца рыбай. Very much more. Вось так будзем рабіць пакуль. Так, прышпільна, што яны дадалі забор алеі пасля смажання. Ну так, механікі гэта аднавілі. Сапраўды стала цікавей гуляць. О! Так, малая, ты не скуволь, што ты там стамілася. Ты спала ў дзень. Блядь, зарвалася. Сіх. Так, гэта не зусім тое, што я хацеў бы. Мне б калі ласачка... Ай... Акунёў бы побольше, ведаеце. 7 хвілін, так. 2 ёсць. Давай сюды. А гэту зараз на прынаду парэжам, так. Ох. Гэта не вельмі добра. Не люблю такое. Так, Стивен Сих, ага. Кажется, там быў Сігал, не? Так. Лягаць спаць я не збіраюся, хаця трэба. Тут ужо прыгаранне.
Берем наступну рибу. Так, штось там ёсць. This pack is getting kind of heavy. Так. Тут 20. Давайте, рибоньки. Ніякої надто стіпла. Полу. Так, рибка ёсць. Колькі мы тут ще 5 гадзін можем патрымацца. Цікава, колькі гельмінтаў мы на гэты момант паначаплялі. А яно нам падкажа, калі мы раптам падчэпім. Але ціртхі, дзякуючы таму, што у нас кулінарыя на 5 узроўні, мы ўсё смажым так, як належыць. У нас нічога не зменіцца тут. Так, добра. Трэба тут полупіць. Там полупіць. І тут, мабыць, так? Шикоўна. Уже амаль што раніца. Я ўжо класціся буду толькі, калі мы тут скончым. Каб не губляць час. Это 5 гадзін. Лічу, што мы пратрымаемся. Гатуем. Гэта з'ямо. І зноўку сіф. Што, у нашы акуні не клююць, ці што? Як гэта разумець? Зарвалася. От ты курва. Ты не рыба, ты курва. Каб ты ведала. Так, давай, з'едай. А што я хацеў зрабіць? Паглядзець, колькі ў нас прынады. Яшчэ 3 толькі засталося. І наступна трэба будзе перапрацаваць. О, падранак, бляха, паўночнае ззянне. А ну-ка, выйдзем, пасмярдзім крыху, бо ў нас у кішэні ёсць рыба. Можа, прывабім кагосьці. Но гэтага не павінна быць, вось жоўценькае магло пабыць насамрэч. Можна было б пашукаць. Так, давай так. Хобана. Хобана. Оп, оп. Годинку спим.
Оп, да закіпання 2 хвіліначкі. Давай мы гэтае зробім. Ну, слухайце, глядзіце, сапраўды. Ноч была, ніякіх табе акунёў. Wonder if I can drop any of this gear. Ноч прайшла на табе. Адразу акушок. Оп, это і сюды. Дзе моя рыбка? О. Ще 6. Thank goodness. Made it through another night. Туман. Это добра. Туман у такі час, гэта добра. Ну і што ты мне прапануеш? Ще гадзінку спаць? Все, скинули. Тут няхай так і будзе. Тут добра, тут добра. 1,5, давай гадзінку. Так мы протрымаемся до конца. Все, поднимаем. Ну, неблаго. 2 акуні, гэта добра. Сюды. Колькі яшчэ 3 гадзінкі у нас засталося. Зараз зберем увесь хабар адсюль і пойдзем на разбітую чыгунку. Будем там улаштоўвацца, як я казаў раней. На разбітай чыгунцы нам трэба будзе... О. Нам трэба будзе зрабіць як яго, куфар для засолкі. Упаляваць мядзведзя ці ваўкоў там усіх пазабіваць. Я думаю, што яны там паз'яўляліся ўжо даўно. Каб было 20 кілаграмаў мяса, мы гэтае засалілі. Бо я памятаю, што мех з соллю там быў. Вось адзінае, што нам трэба будзе гэта яшчэ па дарозе на разбітую чыгунку на самотнай дрэве пазбіраць вугаль, каб нам нарабіць у горнятым, які там ёсць, і як яго наканечнікі для стрэл. То бок нам будзе ісці цяжка, нам будзе ісці доўга, але неабходна. Так. Ёсць яшчэ адзін. And this pack is getting kind of heavy. Чамусьці вось гэтыя гукі пастаянна нейкія левыя. Мне ўражанне, што хтосьці бадзяецца вакол гэтай хаціны. Так, ціртхі, мне ад гэтай гульні вечна хочацца есці гарбаты. То бок добрая гульня, правда, атрымліваецца. Я правильно разумею? А сапраўды, слухайце, увесь геймплей так, і Паладзін, дзякуй. Увесь геймплей тут завязаны на тое, што ты альбо шукаеш, што пажэрці, альбо жрэш. Шкада, што вось, калі береш гэтага вось акуньчыка, бачыце, у яго на 1 кілаграм атрымліваецца 600 прыблізна калорый. Вось, і у яго вітамін С, дарэчы. Майнер, там быў гэты... О, Moderate. О, 3,20. Ну, карацей. Галоўнае з гэтага ўсяго, гэта вітамін С, вядома. Так што. І што, няма нічога?
Ось халера. Ну давай тады яшчэ гадзінку будзем лягаць спаць, бо зараз акунчык будзе гатовы. І мы яго з'елі. Ай. Добра. Не выкінулі ж, правда? Усё ў сям'ю, усё ў сябе. Давай яшчэ гадзінку. Добрае паглыбленне. Галоўнае, жоўты снег, гэта не вітамін С, гэта вітамін С. Тут так працуе. I need to find a place to rest. А я бы толькі ляжаць, слухайце, свае бакі мяць. О, акунчык. Ось сюды, сюды пхаем гэтае. Drop in with this gear. Так, а вось гэтае перапрацоўваем на прынаду. Ось так, ось. А, каму было мала завірухі? Вось вам яшчэ. Мне падаецца, за гэтыя 2 дні гэта якая? 4-я, правда? Увечары, удзень, уначы. І зараз яшчэ адна. Штосьці ёсць, толькі селядзец. Давай, хай будзе селядзец. Ну што, гадзіна 18. Давай апошнюю вось гэтую порцыю. Хобана. Хобана. Лягаем спаць, і на гэтым усё. Падымаем і разбіваем. Выдатна. Сюды. I'm not sure I can carry much more. Так. 11. Ха-ха. Чакай, можа я лепш разабраць, бо я некаторыя там рэсурсы ўратаваць хачу. Так, я бачу, у нас ёсць акунчык. Давай паспрабуем інструменцікі сюды, дзе яны. Металлолом і палку можна з яго сабраць. Так і зробім. Усё, паднялі, забралі. Гэтае сюды паклалі. А, гэта мы таксама зараз перапрацуем. Сабраць. Вось так. Шыкоўна так. Вады ў мне хапае, усяго хапае. Это мы зацягнули, у нас нічога не готуецца, таму просто збіраем наш ураджай рыбы. Ледзь ноги волочам. Просто так. У нас на 2... А, мы ж зараз не выспаныя. Я забыўся зусім. Так. Мы ж зараз не выспаныя. То хадзем. Павернемся сюды, калі адпачнем. І забярэм усю рыбу.
Так, мне падаецца траву. Ось тут выходзіць па вадзе ўсё ж такі. Бо там гэта паварот па сцежцы ісці. Jesus, it's cold. Ну, зараз недзе гадзінкі 4 мы паспім, можа 6. Паглядзім, колькі ў нас часу зараз маецца ў дзень. Што ў нас? А, ўжо вечар у нас, слухайце. Too cold. Дык гэта ж бессэнсоўна ў такім... Я думаю, што яшчэ раніца чамусьці. Я і забыўся. Так, вугаль мы бяром з сабой. Гэта мы пацягнем на разбітую чыгунку. Гэта мы пацягнем на разбітую чыгунку. Паліва для ліхтара, чакай. Заправіць можам? Заправілі, ўсё астатняе паскідалі. І... Так, готово. Давай, паспім. Все ж таки мы надто стомлены. Можа завіруха скончыцца. Сходзім, заберам гэтая бляха. Рыбіну. Адзінае толькі зараз як яе ў такой колькасці цягнуць. Няблага было б зрабіць нейкую валакушу. Так. Гэта было б вырашэннем шмат якіх праблем. Як даміношкі стаяць. Ну, типу так. Ёсць такі забабон. Дарабіць сіметрыю. Чакай. Тут у нас ёсць клён. Мне падаецца, там ці то 4, ці то 5 было. Ну-ка, дай паглядзець. Можем, до речі, зрабіць сабе і стралу. Один наконечник ёсць. І 2 дрэлка. Так. Дзе волока? Пастка бачу, во. Ага, 2 вантробы і 1 скура оленя. Угу. Это ще не совахла. Так. Сюди. І ось 2 вантроби. Наколькі я пам'ятаю, нам вось гэтае цягнуць не трэба, бо там было, правда ж? На разбітай чыгунцы. Я ўжо не памятаю дакладна. Але каб зрабіць стралу, то трэба ўзяць пакуль што. Так, давай зробім стралу. Так, і гэтае скідаем. Так, молат нам трэба зацягнуць будзе на чыгунку. Вось гэта. Ага, а чаму ты... Чакай. З ножом яна робіць і цікава. Давай. Можа 3 гадзіны? Паспееш зрабіць? Не паспела. Цёмна стала. Лягаем спать. Добра, ще попілі, амаль раніца. Трэба ще пару гадзінак толькі. Так жа ж? Павінна хапіць.
Шикоўна. Так. Колькі засталося? 47 хвілін. I could eat anything right now. Усё, у нас ёсць валакуша. Ці валока. Так, адпаведна. Давай глядзець на двор'е. На двор'е то добрае. Так. Нам трэба збірацца, нам трэба сыходзіць. Зараз усё. Адзначу, просто мало, можа хто не ведае, калі мы ў валоку будзем складаць мяса, то ад нас смярдзець не будзе. Ну, наколькі я памятаю. Так гэта і працуе. Вось. То бок, драпежнікі на нас не павінны рэагаваць, але адзіны мінус гэта тое, што мы не зможам цягнуць на сябе паходнішча. Так, соль. Там была соль. Інструменты я ўзяў. Скуру. Давай паглядзім скуру. Гэта я возьму. Тканіна мне не патрэбна, правда, не? Бо у мяне 3 ёсць, будзе дастаткова. Металабрухт. Ледзь не забыўся. Так, увесь. Так, і... Інструменты ё. Хабар з сабой забраў, страву зрабіў, лук ё. Так, мяса там, вода. Вода таксама возьму адтуль. Ну, маецца на ўвазе з гэтага рыбальскага, гэтага будыначка невялічкага. Так, я не памятаю, тут более спыталяльная не было. Толькі гарбата шыпшынавая. Добра. Давай, хадзім. Мусіць быць усё зараз выдатна. Так, гэта мы пакідаем, хай яно будзе. Ага, сабраць, я табе дам сабраць. Дзіплой гэта, разумею, так. Скінуць. Інструменты. Вось гэтае скідае, вось гэта ўсё. І вось гэтае, правда? О, дарэчы, трэба гэтае скінуць, каб яно не было тут. Колькі у нас? 34. Шыкоўна. Чаму шыкоўна? Таму што я зараз прынаду гэтую паскідаю. Вось. І пры гэтым пры ўсім мы яшчэ возьмем у сябе во. А чаму яно такое цёмнае? Я спужаўся, што яно сапсутае зараз. Всё, хадзім. Што цікавага з валокаю? Праз тое, што стрэфіцца нельга. Ты мусіш проста ісці ўперад. Вось. І, адпаведна, ты кіруеш толькі мышкаю. Ну, адпаведна, ёсць вугал, на які ты можаш адхіляцца. Вось такія цікавыя асаблівасці. Так, зараз нам што трэба? Нам зараз трэба забраць рыбу. І, па сутнасці, на самотную дрыгу трэба ісці. Па самотнай дрыгве да пячоры, з пячоры беру вугаль. Вугаль ще трэба скінуць. Вугаль, наколькі я памятаю, у маёй кішэні зараз знаходзіцца. Валока як стыль жыцця? А ну патлумач. Цікавая думка. Так, як скінуць сябе?
Чакай. Зайсці я зразумеў, як, а як скінуць? Кіраванне. Так. Здымкі, паузы, узяць зброю, дзённік, кулінары вырабляць, К, дзенне, С, заплечнік, не, статус, не, управа, улева, не. Так, страляць, пакласць, прыцэліцца, кінуць. Я ж націскаў правую кнопку. Не хоча. На правую кнопку не кідае. Ось так, добре. Хаця б так. Wonder if I can drop any of this gear. Дацягнуліся. Выдатна. Шикоўна. Так, ну і адпаведна вось гэта ўсё. Оп! Все. Пацяплела, я бачу. Пацяплела, шикоўна. Так, ісці толькі наперад, асабліва не паварочваючы ў бакі. Ну... Не ведаю, ну можа быць. Чаму б і не? Некаторыя так і жывуць, мабыць. Проста, што не хочуць змяняць свой курс, куды яны там пруцца. Так. Там апроч пячэры, дзе ёсць вугаль, там яшчэ палянка, дзе ёсць гарбата бярозавая. Мы яе таксама залутаем зараз. Адзіная перашкода гэта тое, што мы будзем праходзіць праз, так бы мовіць, землі мядзвежыя. Можна, дарэчы, будзе зайсці ў хату. Пагрэцца на турбазу. Чакай, дзе гэтае меню? Так, я памятаю, што ёсць нейкі баг са знікненнем гэтай. Ой, валокі. Можа стацца так, што яна знікне. Не хочацца, правда? А, дарэчы, я ваду забыў узяць. Так, вядома, не хочацца, каб было правда. Толькі, мабыць, не сон? Не, мабыць, не сон, пачакаем. Хадзім. Сонейка. Дарэчы, ажно 96% засталося. Хутка яна псуецца, правда? З улікам таго, што яна каштуе ажно 4 клёны. Такое сабе. Не надта ўжо накарыстайся гэтую валокаю.
Так, добра, вітамін С ёсць, гарбата ёсць. Застаецца толькі ежа. Мяса. Мяса, якое нам трэба будзе зрабіць. Ось толькі зараз трэба падумаць, яшчэ пакуль мы дойдзем до гэтай разбуранай чыгункі, ці сапраўды нам спатрэбіцца мяса гатаваць. Ці можна абысціся выключна рыбаю. Там приблизно сколько было? 30 килограмм у нас рыбы. Грубо так. Калі казаць. На 600 калорыяў гэта 18 тысяч. Так. Калоры. 18 тысяч калорый гэта приблизно 4 дні. Ну, як найменей, 5 дзён. Доброго харчавання. Ну, за 5 дзён я павінен зрабіць усё там наверсе. Пры гэтым пры ўсім мне ж трэба, каб рыба захоўвалася ўнізе каля хаты. Я яе там пакінуў, я не пацягну яе наверх. А вось вяленае мяса, яно лёгкае і шмат калорый мае. І яго можна будзе падняць наверх туды. Ну, карацей, трэба падумаць. Добра так падумаць. Так, цікава, ты сюды падымешся з валокаю? Ой, шыкоўна. Якая добрая дзяўчына. Так, ідзем. Так, ваўка бачу злева. Нам трэба сюды. Спадзяюся на тое, што тут ніякай пашвары не будзе, тыпу лася. Ці мядзведзя ён на нас не выскачыць. А вось гэтае мы возьмем сабе зараз. Так, гэта было... Алень, правда ж? Так, гэта алень. Добра, хадзем. Уже 90%. Там я бачу, що дрэўца нейкае расце.
Это я тут погляжу медведя гэтага. Пакуль ціха ўсё, пакуль ціха. I'm starving. То гэта там паўзе воўк. Давай пакуль што кінем. Sure getting cold. Ён адзін ці не адзін? Штосьці не зразумею. Не раві, бо пачуюць. Хтосьці шамаціць ще побач. Я ж кажу, хтосьці шамаціць. Давай, давай. Так, ну нам трэба ў любым выпадку да пячоры дабрацца. Ну зараз я бачу, што мне халадно будзе. Ой. Папіць. Прыйшоў помсціць за сябра, тыпу. Можа быць і такое, хто іх ведае. Я з ваўкамі не вельмі сябрую. Так, трымаемся гэтай часткі мапы. Бо злева можа быць, да і спераду можа быць мядзведзь, яго тут логва. Яшчэ асаблівасць гэтую валокаю тое, што не на ўсе пагоркі можна будзе зайсці. Там, дзе вось чырвонае з'яўляецца, звычайна. Вось, і ты пешшу караскаешся па такіх пагорках, то з валокаю там не прайсці. Яна не дазволіць. О, бачыце? І ўсё, тыпу, захрас. Толькі пра гэта я сказаў, і на табе. I'm not sure I can carry much more. Ну что, так. Узялі. Ось тут унізе трэба і раскласці.
Дзе яна, во? Так, перакінуць. I've never felt so cold in my life. Вось так, ну і адпаведна гэта ўсё. Колькі у нас вага зараз? 8,25. $49,61. У нас 40 килограмм рыбы. Аж мраць. Так, ще треба сачыць за тым, каб не утрапіць у ваду, каб не праваліўся лёд пад намі. Так, ось, падаецца, гэта наш пераход пад пячору. Так, ось гэта рака. Так, ще. Забоявся? Ну то добре. Так, шикарно. Лічы дайшлі. Тут звычайна нікога няма. Ні медведзяў, ні ваўкоў. Толок павінна прайсці. Так, адзінае, што кепска, там жа ж трэба будзе пераносіць гэта ўсё роўна валоку праз камні, якія там наваленыя на чыгунцы разбураны. Але гэта не адзіны момант, дзе нам прыйдзецца крыху пакруціцца. Так, вунь пячора. Так, давай ми ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. О! Шикарно. Кидай. У нас есть, калі што, ліхтарик. Зараз ми зберем все, що тут мається по вугалю. Березку. Я спадзяюся, сагрэемся і пойдзем уже на разбітую чыгунку.
Ну, мяркую, што паспеем за 20 хвілін рэальнага часу. Во, адзін, другі. Трэці. Так, там было 6, ужо 9. І гэтага, па сутнасці, павінна хапіць. І памятаю, што 8 хапала, каб можна было займацца кавальскую справаю. Так. Наша старая походня. Шикоўна. This pack is getting kind of Ну, heavy. зараз уже 100% хапае вугалю. Так, для кавальства хапае. Ще трэба, каб засталося нам для пераходу в абсерваторыю. Трэба падумаць. Ну і вось яно. А што тут думаць, кажа гульня. На, бяры. Шыкоўна. Яшчэ гэтае, во. Проста цудоўна. Так, згасілі. Пайшлі вонкі. Дзякуй Богу, тут бяспечна. Wonder if I can drop any of this gear. Можна не хвалявацца, можна шукаць. Адзінае, што небяспечна, гэта тэмпература, вядома. Все астатняе па калена. Бярозка, шыкоўна, аж на 3 на адным месцы. Хто мог падумаць. Так. Кавалачак бачу. Яшчэ адзін. Так, давай у тым куце паглядзім. Так. Я так думаю, што мы з гэтай валокаю ажно да будынка на той мапе пацягнемся, а ўжо знізу там было трос вісіць. Нам па гэтым тросе трэба будзе прапаўсці. Гэта азначае, што з валокаю ніяк мы не прапаўзем.
Вось гэтая думка мяне хвалюе праз тое, што трэба неяк вагу ўсё ж такі размеркаваць такім чынам, каб у нас была гарбата, вядома, папаўзе з намі наверх. Нават не абмяркоўваецца уся гарбата, якая ёсць. Бярозавая мы туды пацягнем. А вось з мясам цяжэй. Рыба надта цяжкая. Сухое мяса было б ідэальным вырашэннем у гэтай сітуацыі. Але яшчэ чакаць адзін стрым, а можа і болей, каб яно сохла ў нашым гэтым куфары, то я не ведаю. Так бы можна было ўжо на наступным стрыме ў пятніцу, напрыклад, гэтага тыдня ўжо спрабаваць зноўку штурмаваць абсерваторыю. Бо шлях я ведаю, драпежнікаў вывучылі ўсіх, хто там будзе на шляху. Вок нам толькі трэба прайсці, ну вядома, каб на двор яшчэ дазволіла дайсці. Каб было больш-менш прыязнае. Так, ось ляжыць. Там Галіна. Так, тым часам вецер падняўся. Што не вельмі добра. А нам, вядома, не моцна зашкодзіць. Зараз мы, па сутнасці, павінныя даходзіць. Шыкоўна. Даволі шмат кары было. Адзінае, што зараз ён будзе нам дзьмуць у твар, а мы будзем тут ісці з валокаю, там будзе 3 ваўкі. Спадзяюся, што мядзведзя мы не сустрэнем. Але 3 ваўкі гэта таксама праблема. Так, ну нягледзячы на вецер, слухайце, ўсё роўна нам больш-менш цёпла. Месцамі нават аднаўляецца тэмпература, як я бачу, па скалі. Карацей, на сёння ў нас дайсці да разбуранай чыгункі, а там будзем бачыць, што рабіць далей. Можа тут скінуць дровы, а з іншага боку дровы патрэбныя. Трэба дацягнуць, бо на разбуранай чыгунцы таксама драў там не шмат. Давай зараз гэтым шляхом пройдзем, кароткім. Тут, дарэчы, лепш узяць усё ж такі ліхтар, каб паглядзець, можа ёсць вугаль. І ось, бачу, ўжо адзін. Вось яшчэ ўзгадваю, што нам з інструментам там спатрэбіцца, бо
Па сутнасці можна пакінуць у сябе толькі нож. Лук. Годны лук, вядома, які будзе па Starving. трываласці даволі высокі. Так, другі пакінем там унізе. Сякера. Лічу, што не. Man, this pack is getting kind of heavy. Так, давай. Па-першае, 17 вугалю. А чмарэць можна. 13 знайшлі гэтых яшчэ. Так, і што мы там яшчэ знайшлі? То падаецца больш нічога. Хадзім. Такое напружваючае надвор'е. Каб яно нам толькі бокам не пайшло. Бо трэба будзе разварочвацца і ісці назад у гэтую пячору. Пераседзець, каб гэтую звіруху, магчыма, якая зараз пачнецца. А можа і не пачнецца. Падзяецца паскуда шэрая, ну ты паглядзі. Як бы гэтае зрабіць, каб ён нас заўважыў ды паказаць, ён нас баіцца ці не. Мінулы раз-то ён забаяўся і ўцёк. А ў гэты раз... Чуеш ты? Геть. Лепш не рызыкаваць, лепш не рызыкаваць. Давай. Ще треба поїсти. Так, поп'ємо краху. Зараз зарубаємо риби. Так. Wonder if I can drop any of this gear. Сюди і отдай. Пойдем. Ну такие бляха схилы, что того и гляди ногу звернем. Бачу злева. Один бадзяецца, то бок яшчэ два павінныя быць у нас перад намі. Меркую, што так недзе атрымаецца. Ага, злева два. Усё. Гэта ўжо лепш. Яны нас не павінныя пачуць. Зараз шоў вокам зачапіў за рэйшу. Думаў, ах, забраць бы яе. Так, значыцца, наперадзе мусіць быць адзін, максімум два ваўкі, калі раптам яны тут напладзіліся як трусы нейкія. Шкада толькі, што вецер дзьмуе ў твар. Але тэмпература яшчэ неблагая. Трымаемся, карацей. Тут рэйш яшчэ не сабраная.
Так. Ну, до речі, у нас перерос чомусь. Чому? Почекай, чому у нас перегруз? У нас же щось отут. Тут спальник. Так. Їжу ми ж не тягнем з собою, правда? Аво. Ось так, давай. Ой, ветер. Тыля. Ветер стих. Ну, гэта ж ачмурэнна, ну. Як з надвор'ем пашанцавала, боже. Ага, бачу аднаго ўжо. І он уже тут бадзяецца. Так, як бы нам яго... Ці то ўпаляваць, ці то абысці. Вядома, што абысці было б лепш. Ага, забаяўся, выдатна. Так, а ён тут не адзін быў. Усё, гэты ўжо лук у мяне сканаў. Ось говно. Калі я сюды закіну лук, ён знікне? Знік, добра. 77%, мы яшчэ не дашлі. Да, да разбораны чаготкі. А ўжо мінус 23% ад трываласці нашай гэтай валокі. Незнарок, дзякуй, дзякуй. Ужо кінуў. Ужо стрэляў. Так, слухайце, сюды зарэйшы трэба будзе зайсці, не забыцца. Бо я бачу, што камлі тут усе і там, і тут. І ось на гэтым баку, прынамсі. Не, ну усе зрэйшы. Так, вось наша чыгунка ўжо тут. Добра, ідзем добра, надвор'е выдатныя. Што можа быць лепш за гэтае надвор'е, не ведаю, мабыць, толькі сонейка. Але ўсё цудоўна складаецца пакуль што. Зараз бы яшчэ бяспечна дайсці да нашай мэты, і ўсё будзе проста супер. Все, пакідаем самотную дрыгву. Далей у нас пераход. Пераход будзе... Там галоўны пераход, гэта у нас будзе гара. Ну, каменьчыкі, якія заваляць рэйкі. Тут таксама цёплае бачу, шыкоўна. Божахна, я зараз узгадваю, як мы былі на той абсерваторыі, як там кепска было. Боже, як зараз тут лёгка выжываць, калі ты проста ідзеш у цёплым адзенні з двумя падкладкамі гэтымі, ну, якія зроблены з пер'я. Вось, і табе цёпла. І як там усё проста. Нават калі добрае надвор'е, усё роўна ледзь выжываеш. Так. Так. Слухайте, ведаеце, што, мабыць, все ж таки ў пятніцу мы не будзем саліць мяса.
рабіць куфар, шукаць тое ці іншае. Хаця можна было б, слухайце. Все ж такі ніколі не рабіў. Ні тое, ні другое. Засалілі б гэтае мяса, да пайшлі б ужо падрыхтаваны на 100%. А з іншага боку, хочацца ўсё ж такі завершыць гэты Lost Horizon. Калі што, павернемся, я вось так думаю. Калі раптам не атрымаецца. Вось, і нам будзе кепска там у гэтай абсерваторыі, то павернемся і зробім як належыць з ежаю. Вось, а валоку мы дацягнем да хаціны, якая там унізе. Там будзе захоўвацца наш прыпас ежы. Рыбы максімальна наб'ем сабе ў кішэні. Вось, каб перанесці. Так, вось мы прыйшлі у гэтае месца. Усё, пакідаем, давай сюды. Я адсюль магу? Магу. I'm not sure I can carry much weight. Все, забираем. Так. Все, можем ісці? Можем. Треба будзе потым... О божах, ну яно там на схілі. Усё ляжыць. Так, давай мы наступным чынам зробім. У нас самае цяжкое гэтае, правда? Скуро. Яшчэ, я памятаю, інструмент і малаток. Так. Все роўна ледзь ногамі варушыць. Ну, добра. Тут нічога не паробіш. Barely walk with this much gear. Ти що, я не бачу, ти лічиш? Так. За рыбой придется все равно туда спускаться. Ну ладно. Так, я ж туди йду, божих, я ж не помилився шляхом. Так. Давай хутчэй. Зараз ще заплечник начепим, каб нам не було так тяжко. Так, ну і тут ми знову. Так, сюди. Давай вось гэты. Давай тяжкое. Угу. Так, что у нас тут ще? Вось гэтае, вядома, ўсё. Тут нічога не было, тут нічога не было. Інструменты можна скінуць, каб не цягаць.
І гэтае вядома. Так. Вось гэтае, адпаведна, так. Усё. Пойдем. Забирать остатнее. Так, ось наша скура. Так, толькі... Чекай, алло. Ось так. Зараз я сюди гэта падніму вышэй. Так. І вось за гэтымі... Та ты што? О. Добра, хадзем. Потым павернемся за гэтай рыбкаю. Ужо ледзь ноч падышла, пакуль мы тут скачам па гэтай гары. Ай ты, сука. Гауннюк. І ще скинув нас тут свою гэтую. Гэта ён на пах прыйшоў. Гаўно гэткае. Так, смешно. Смешно, так. Холера. Каб яму пусто было. Так, давай пакуль што схаваеш. Перава, што заагрыўся на нас. Я яго раней не пачуў. Ён ужо тут быў побач зусім. Дзе ты? Я цябе не бачу. Ага, усё бачу. Наелся? Говняк.
Добразычлівыя мае гледачы. А дзе ў цябе файры якія? Файры. Ты маеш на ўвазе паходня ці штосьці падобна? Мне падаецца, фаршфейраў я сабой не цягаю. Так, тут усё. Вось, а паходні ёсць. Раптам што? 2 штукі. Адзінае, што пакуль валоку гэтую цягнеш, яны ж не працуюць. Так, дзе мы там пакінулі яшчэ мяса? Всё, 3 кавалачкі апошнія ўзялі. Далей мусім дайсці без прыгод. Толькі што боль пакуль што ў нас, але мы, падаецца, зладзім з гэтай боллю. Так, давай тут. Інвентар, дзе наша, вось. Волока, гатова. Так, ну яны дапамагаюць, вядома, што я ведаю, што дапамагаюць адпудзіць, але ж немагчыма пакуль карыстацца імі. Так, ежу сюды. Гэта ўсё падбіраем. Ёсць праблема такая, бляха, з гэтымі рэчамі, калі вось так перакідваць мусіш. Так, ще трэба вадзіцы папіць, бо яна хоча піць. Ось так, так. Подтягнули, перекинули. Так, вось гэтые перекинули. Так, што у нас ще там? Походники усялякі. Ну добре, мы ўжо гэтае дацягнем, як ёсць. Пайшлі. Апошні рывок. Галоўнае, што мы перанеслі. Там у нас яшчэ будзе адзін такі самы. Памятаеце, там на мосце ж ўсё зламанае, то бок там на валодцы таксама не прайсці. І прыйдзецца займацца пераносам гэтых рэчаў у руках. Ну, я думаю, што мы гэтае пераможам. Так. Тут ще ідзем па рэйках, а далей там трэба направо будзе павярнуць, бо там праходу нема. Падаецца, там з валокою я прайду. Хаця там была праблема нейкая. Я памятаю, што там быў нейкі кавалачак невялічкі з высокім пад'ёмам. Магу памыляцца, вядома, але... Уже дзелка змерзла. Так, вось тут, падаецца, нам трэба схіляць. Ага, во, вагоны ляжаць. Так. Нам сюды. Чакай. Добра, прайшлі. Ты ж дзяўчына падымешся, правда? Вось гэты кавалачак, пра які я казаў. Ё.
Шокоўна. Так, ну а тут усё. Тут мы можам сустрэць яшчэ аднаго ваўка, і там будзе пад базаю, мабыць, яшчэ адзін. Угу. Давай, дзе ты? Я мушу цябе бачыць. Ага. Давай. Cold is making my head feel thick. Тыля. Тут два ваўкі. У яго... Ці я... Стоп. Зялёныя вочы ўначы былі. Гэта простое, што ззянне, ці простое, што... Так мусіць быць. Так, ён тут перад намі, я чую яго. Але пытанне толькі... О, ідзем. Займаем вышыню, як нас вучыў вялікі кітайскі паўкаводзец. Так, усё, мусіць быць... І тут два, можа быць, там пад базу яшчэ, хтосьці бадзяцца. Але я больш за двух не памятаю, каб хтосьці быў. А дзе мы? Мы ўжо стомленая ўшчэнт, дзяўчына спаць хоча. І стрым завяршаць ужо мусім. Доўга шлі, дарэчы, на 10 хвілін болей, чым я сабе думаў. Рэальнага часу, адпаведна. Так. Сашу Грэй. Ведаю гэту Сашу Грэй. Бачыў. I'm freezing. Так. Дайте я дойду і потім прочитаю, будемо вже розвітуватися. Бо треба тут пільно сачити за шляхом нашим, бо, кажу, мабуть, можуть бути все ж таки ще і яни єсть. Я хребтину зауважу. Ух, руки тряслися як, га? О, бляха, стареча. Так, ну, 3. Мабуть, больш ніколі не было, я не памятаю. Можа, вядома, на гэтай складанасці штосьці іншае будзе, але... Лічу, што хутчэй за ўсё мы дайшлі паспяхова. Так, да рамонтнай базы гэтай. Вельмі спадзяюся на тое, што мы тут не захраснем. Што мы тут нармалёва сабе адпачнем. Аленіну. У любым выпадку. Так. Што я хацеў? Я хацеў, па-першае, з'есці, вядома, гэты кавалак мяса. Па-другое, мне б узяць зараз і скінуць
разобрать волоку пакуль што, каб яна там не ляжала. Вось гэтая бляха-блюр вакол, гэта праз боль, якая ў нас праз ваўка атрымалася. Вось тут трэба выкласці будзе гэтыя нашы ўсе здабычы. Так, тут нічога перакідваць не трэба. Давай пакуль што, мабыць, гэта перакінем. Пакуль будзем цягаць. Так, па адзежы. Хай будзе. Ось так зробім пакуль што. Ось гэтая малайчына. Ліхтар взял, скінуў, якім карыстаюся зараз. Так. Так. Ось гэтая, вядома. Так. Пакуль што ўсе сюды. Перадаем. І ўсё. Зараз мы разгрузім нашу валоку. Усё, што нам трэба пакінуць тут, мы тут пакінем. Усё, што нам трэба ўзяць з сабой, мы возьмем. Рыбу, вядома, мы пакінем звонку. Так. Вугельчык мы зараз прынесем. Пакладзем каля горну. Так, давай сюды. I'm not sure I can carry much more. Вось так. Я спадзяюся, ніхто з драпежнікаў на нас зараз не тригернуўся. Так, это мы забираем. Забираем. Шикарно. Халера, 67%. Божах, нам яшчэ не дашлі да абсерваторыі, а ў нас амаль палова трываласці гэтай валоцы. Ой, жудасць якая, як жа ж гэта будзе цяжка. Гэта Lost Horizon. Каб яго ліха. Так. Вугаль мы кладзем пакуль сюды. Ён нам тут спатрэбіцца менавіта праз тое, што мы будзем сабе рабіць наканечнікі стрэл. Так, кінуць усё. Так, адпаведна нам трэба будзе яшчэ тут пакласці. І вось гэтае ўсё. Адную ў кішэню возьмем. Так, у нас была, я памятаю, палка бярозавая, трэба яе пакласці сохнуць. І скуры, адпаведна, вось сюды ў шафу пакласці. Вось гэта, ага. Так, яшчэ у нас металабрухт. У нас нейкая скрыня тут маецца ці не? Так, скрыні няма ніякай, а тут хачу пакласці менавіта туды, во. До рэчы, можна вось гэтае перацягнуць. Дзеўчына такая і пацягнула. Ляха, ты сур'ёзна зараз? Алло. Пастаў ужо дзе-небудзь? О, божахна. Так, усё, дзякуй, не трэба. Давай гэты. Гэты там можна будзе ўпіхнуць. Гэты можна. О, шыкоўна, тое, што трэба. І мы сюды пакладзем наш вось гэты. Так, бо мы тут будзем перапрацоўваць вантробы і футра туды. Так. Сюды. Гэта нам будзе трэба адрамантаваць. Усё так. Усё, мы скінулі. Пачуваемся добра. Адзінае, што зараз трэба гэта папіць вады, якое у нас небагата. Так. Чытаем, што ж вы там панакідалі мне. Ой, божахна. Так. Саша змерзла, я это чытаў. Ага. Oh, mate, sent you invite to the Discord server. Добра, please. Join to coordinate rerun. Выдатна. Так. Насамрэч смешна, чаму не зрабіць валоку з металу.
з металу. Ну, тут трэба... Ну так, слухай, маглі б, тут жа ж трубы нейкія ёсць. Гэта можна неяк перапрацаваць было, паліну. Блін. Вось бачыш, дзіўна, правда? Ці варта яно таго, каб цягнуць зараз з сабой 40 кілаграм, ну ўжо не 40, давай там шчырасці, 35 хай будзе, бо мы з'елі. Па дарозе сюды 5 кіляў недзе. Вось, ці варта з сабой цягаць яе? Бо, па сутнасці, толькі ў адзін бок яна каштуе 4 клёны. 4 клёны. Вельмі шмат. Як на мой погляд, вельмі шмат. Все, боль сышла. Мы зараз ще пап'ем. Да ранку ляжам. Колькі у нас там? Ну, добра, хай будзе 2 гадзінкі. То бок, ну, блін, гэта... Пры гэтым пры ўсім клён не аднаўляецца у гульні. Яго няшмат, ён патрэбны мне на лук. Каб зброю рабіць, ну, крацей. Шмат пытанняў, добра. На гэтым мы на сёння скончылі. Вось, мы на наступныя стрымы, мы падрыхтуемся, вырабім сабе з усяго, што магчыма. Вось, сколькі у нас магчыма. Мы зробім сабе стрэлы. Мабыць, вось зараз я толькі узгадаў, што мы ж з сабой не ўзялі ніводнага дрэўца бярозавага. Вось, мы толькі знайшлі, правда ж? Вось зараз перакідвалі. Тое, што тут сохла, 4 палкі. Ну, гэтага хопіць. Гэтага хопіць. Усё, давай з гэтай вось скрыні. І мы... Не, гэта не трэба, вось гэта. І мы гэтае пацягнем туды, на варштат. Так, тут у нас будзе, дарэчы, молат. Вось так закінем. Сюды. Дзе ён, дарэчы? Вось ён. Так, туды мы закінем сродкі, якія неабходныя для вырабу стрэл. Вось, зараз паглядзім, каго мы зарэйдзім, калі гэта магчыма. Вось усе мои фальшфееры, бачыш, дзе яны. Іх пакінуў тут. Так, валоку мы будзем цягаць у кішэні, вядома. Ось, але. Вось такія справы. Так, казалі, што калі так зрабіць, а потым вось так, яно захоўваецца. Ну, я спадзяюся, што так яно і будзе. У любом выпадку, мы калі што, гэта яшчэ раз паўторым. Вось, слушны план, профі-менеджер. Ну, дасць Бог, вось калі ўсё так атрымаецца, то тады, вось, напрыканцы, усе гульні, калі ў нас вось гэтае менавіта захаванне, яно і 1000 дзён пражывем, і выканаем усе дасягненні вось тым, тады так, я пагаджуся з табой, пакуль што яно ёсць як ёсць. Давай глядзець, хто ёсць з нашых, слухайце, ну не, шкада, але нема. Добра, дзякую всім велічэзна, я паляцеў па сваіх справах, я мяркую, што у вас таксама сёння ёсць свае справы. Вось. Жалеза вы там заебіцеся цягнуць. За весь Билтвич. Так, дзякую велічэзна. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вами развітваемся да заўтра. Заўтра зранку мы будзем гуляць у Far Cry Primal. Пачнем новую гульню лічым. Ось такія справы. Усё? Абняў, прападняў. Да пабачэння.